эфектыўныя захады для выкаранення практыкі абыходу санкцыяў. Гэтак у польскае міністэрства фінансаў патлумачылі абмежаванні на ўвоз транзітных аўтаў у Беларусь, піша Deutsche Welle. З вами аб'ектыў Віталь Бабін. Вітаю, а што яшчэ сёння ў нас? Лукашенко надаў званне Герой Беларусі беларускай касманаўцы Марыне Васілеўскай, паляцеў да Пуціна на перамовы тэт-а-тэт. Просто бавяць разам час і абмяркоўваюць актуальныя ідэі, якія ў галаве Владзіміра Пуціна, якія, вядома, там датычацца святых месцаў, краіны, там захада і гэтак далей. Беларусам прапаноўваць працу ў нелегальнай перавозцы мігрантаў у Еўразвяз. Ситуация, которой пользуется режим Лукашенко. Не исключено, что он же сам и организовывает такие вот мероприятия. Міністэрства культуры прыраўняла аднаполыя дачыненні да распаўсюду парнаграфіі. Калі, напрыклад, гетерасексуальная цэнсгендерная асоба глядзіць кліп, дзе два хлопцы абдымаюцца, праз гэта яны не стануць гомасексуальнымі. У Лукашэнкі сёння выдаўся насычаны дзень і з раніцы ўзнагароджваў новаспечаную касманаўтку, а ўжо ўвечары сустракаецца з Пуцінам у Маскве. Сёлета гэта трэцяе іх спатканне. Што будуць абмяркоўваць дыктатары гэтым разам, і ці даведаемся пра вынікі мы? Высвятляем у наступным сюжэце. Каб прывезці Марыну Васілеўскую ў Менск з Масквы пасля вяртання з касмічнага палёту, Лукашенко даў урадавы бізнес-джет, якім карыстаецца ягоная сям'я. Я очень счастлива ступить своими ногами на родную землю. Звание Герой Беларуси с вручением медали Героя Беларуси и удостоверения космонавта. Василевской Марине Витальевне, космонавту Республики Беларусь. Пасля сустрэчы і ўзнагароджання касманаўткі Лукашенко паляцеў разам з Васілеўскай у Маскву. Чарговую сустрэчу з Пуцінам прэс-служба дыктатара анансавала як фармат 1 на 1. Сярод тэмаў для абмеркавання традыцыйныя развіццё супрацы, міжнародныя абставіны, каардынацыя рэагавання на цяперашнія пагрозы. Але эксперты мяркуюць, што галоўная тэма сустрэчы іншая. Так это два сябра, два дыктатары, якія вось засталіся адзін у аднаго і толькі адзін аднаго і могуць падтрымоўваць. Хутчэй за ўсё, яны проста сабраліся, каб вось нейкае свята зрабіць чарговы раз. Таму што добрая нагода, дзень касманаўтыкі. Для менскага рэжыму тэма палёту беларускі ў космас надзвычай важная. Вяртанне і ўзнагарода касманаўткі стаяць у топе дзяржаўных медыяў. Лукашенко і сам называе святкаванне адною з мэтаў паездкі. Завтра мы, как и положено, в столице некогда великого нашего государства, еще раз отметим этот праздник и будем вести диалог о будничных делах. Што ж гэта за будзённыя справы? Шэраг выданняў называлі тэмамі для размовы дыктатараў пытанні сінхранізацыі рэпрэсіўных практык або вайсковай супрацы паміж двума краінамі. Палітолаг Рыгор Ніжнікаў лічыць, што гэтыя пытанні абмяркоўвацца не будуць. Абменам досведу ў справе рэпрэсіяў займаюцца не кіраўнікі краінаў, а адпаведныя карныя інстытуцыі, а ў вайсковых пытаннях з Лукашэнкам не надта лічацца. Ён можа быць дарацца, але ён не раўны партнёр Владзіміра Пуціна. Конечно, Владзімір Путін можа яго больш паставіць постфактум, сказаць: вось, мы прынялі такое рашэнне, вы павінны зрабіць гэта і гэта. Гэта я бачу. Яшчэ адная тэма абмеркаванняў, што зрабілася ў двух дыктатараў сталаю пасля поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну – санкцыі. Две краіны, Расія і Беларусь, яны зараз успрымаюцца як краіны-агрэсары. З боку США, з боку Еўрапейскага звязу. І такім чынам санкцыі накладаюцца таксама на абедзве краіны пакетамі. То бок, што яны могуць абмяркоўваць, гэта нейкую агульную стратэгію абыхода гэтых санкцый. Лукашенко – рэкардсмен сярод лідараў краінаў СНД ў паездках да Пуціна. З 2000 года ён быў ва ўсходняга суседа больш за 130 разоў. Толькі летась Лукашенко наведаў Расію прынамсі 9 разоў, яшчэ 6 разоў ён стэлефаноўваўся са сваім маскоўскім калегам. Вынікі гэтых сустрэчаў пераважна апісваліся агульнымі словамі. Паводле прэс-сакратара Пуціна Дмітрія Пяскова не будзе выніковай прэс-канферэнцыі і гэтым разам. Прэс-службы таксама можа думаюць пра сітуацыю у Арэнбургу, у Сібіры з прарывам дамбы. То есть яны таксама разумеюць, што Пуцін туды не паехаў і можа не трэба лішні раз паказваць, што ён нешта дае Беларусі.
А пакуль Лукашенко будзе святкаваць з Пуціным дзень касманаўтыкі, у Беларусі міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў будзе старшыняваць на савеце кіраўнікоў міністэрстваў замежных справаў краінаў Садружнасці незалежных дзяржаваў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Жыхара Берасця Александра Кулініча, які памёр у СІЗА нумар 7, праваабаронцы прызналі палітвязнем пасмяротна. Што вядома пра смерць мужчыны ў няволі і што можна зрабіць, каб людзі больш не паміралі за кратамі, распавядзе Аліна Скрабунова. У Маладзечні пахавалі падпалкоўніка запасу Александра Кулініча. Сёння мужчыне мелася споўніцца 52 гады. Але 9 красавіка ён памёр у СІЗА, куды трапіў з палітычных прычынаў. Гэта жудасная трагедыя. Александр Кулініч у прынцыпе не павінен быў трапіць за краты. Выказванне сваёй думкі, крытыка ўлады – гэта звычайная практыка ў цывілізаванай дэмакратычнай дзяржаве, якая выконвае базавыя правы чалавека. Затрымалі Александра Кулініча 29 лютага. Сілавікі прыйшлі да Кулініча ў вялікай колькасці і ў поўным абмундзіраванні. Александра закавалі ў кайданкі і запісалі з ім так званае пакаяннае відэа. Это делается для того, чтобы запугать белорусов. Это, естественно, поведение неадекватное. Так задерживают людей, совершивших тяжкие либо особо тяжкие преступления, к которым комментарии в интернете, естественно, не относятся. З таго ж відэа вынікае, што ў віну Александру ставілі каментары пад выступам Александра Лукашэнкі. Крымінальную справу супраць яго распачалі з фармулёўкай за абразу. В 2016 году он сообщал по линии 102 о том, что в Бресте по улице Машерова двигается автомобиль с флагом ДНР и георгиевской лентой. То есть это был абсолютно, скажем так, идейный человек. И то, что в конечном итоге режим до него добрался, это реалии нынешней Беларуси. Суд над былым дэсантнікам, нарадзінцам Маладзечна, Кулінічам меўся адбыцца 16 красавіка. Мужчыну ўтрымлівалі ў берасцейскім СІЗА нумар 7. Пра жорсткія ўмовы ўтрымання і адсутнасць медычнай дапамогі ў гэтым СІЗА сведчыць былы палітвязень Олег Кулеша. СІЗА нумар 7 яшчэ засталіся такія спецыяльныя, скажем так, камеры, дзе да людзей, можно сказать, что применяются специальные пытки, катаванні. Гэта камеры, якія знаходзяцца ў сутарэнні берасцейскага СІЗА. Афіцыйная прычына смерці, якую паведамілі родным Александра Кулініча, ішэмічная хвароба сэрца. Калі ён быў хворы, то чаму яго трымалі пад вартаю? Нават той артыкул, які яму інкрымінавалі абраза Лукашэнкі, ён не заслугоўвае таго, каб чалавека хворага трымаць пад вартаю. Калі ён быў здаровы, то чаму ён памёр? Яшчэ раз скажу, у турме забіваюць, людзі паміраюць на волі ці ў грамадзянскіх бальніцах. Толькі пасля смерці праваабаронцы прызналі Александра Кулініча палітычным вязням. Яны не маглі зрабіць гэта раней, бо папросту не ведалі пра ягоную справу. Гэтак здараецца, калі сваякі затрыманых баяцца публічыць палітычны пераслед. Толькі публічнасць можа, калі не прыпыніць наогул, то хаця б аблегчыць умовы адбывання пакарання палітычных, проста павольна ў палітычных, асабліва тых, у якіх вялікія тэрміны, павольна забіраюць здароўе. Не маўчаць беларусы замежжа. Учора ў Варшаве, сёння ў Беластоку прайшла акцыя памяці Александра Кулініча і іншых памерлых палітвязняў. Ведаеце, мне часамі кажуць, што гэта мог здарыцца інфаркт, інсульт у чалавека. Так, безумоўна, мог здарыцца інфаркт і інсульт, але ці мог здарыцца гэты інфаркт і інсульт у яго дома, альні калі б ён быў затрыманы па нейкім там надуманым артыкуле. Я сумняюся, таму для мяне, як бы там не было, гэта ўсё роўна застаецца забойствам. Александр Кулініч стаў 6-м вядомым нам выпадкам, калі зняволены з палітычных прычынаў памёр у няволі. Аліна Скрабунова, Белсат. 13 гадоў таму на станцыі метро Кастрычніцкая ў Менску адбыўся выбух, у выніку якога загінулі 15 чалавек і больш за 300 пацярпелі. Вінаватымі ў здзяйсненні тэракту суд прызнаў Дмітрия Канавалова і Владзіслава Кавалёва, абодвух расстралялі. Следства праходзіла вельмі хутка. Прызнальнае паказанне Канавалова суд палічыў галоўным доказам. Пры гэтым не ўдалося выявіць слядоў выбуховых рэчываў на вопратцы і целе Канавалова. Як і не знайшлі адбіткаў пальцаў у падвале, дзе ён нібыта збіраў выбухоўку. Глядаць Белсат выпусціў расследаванне, з якога вынікае, што тэракту у метро магло і не быць. Вашай увазе фрагмент гэтага сюжэту.
У кнізе Олега Груздзіловіча «Хто ўзарваў Менскае метро» ёсць інтэрв'ю з Іванам Шылам, які разам з Канавалавым праходзіў вайсковую службу ў 29-й зенітна-ракетнай брыгадзе. І паводле ўспамінаў Івана, ён нават на гауптвахце сядзеў. Яго наўмысна завозілі на менскую гауптвахту за тое, што дзяжурачы ў каранціне не ўгледзеў, як адзін новабранец спрабаваў павесіцца. Спроба была няўдалая. Не думаю, што Канавалаў мог усё пракантраляваць, але яго зрабілі адказным. А паводле 3-го разделу правилаў унутранага распарадку на гарнизонных гауптвахтах. Военнослужащие, содержащиеся под стражей в 3-дневный срок с момента приема на гауптвахту, подлежат обязательному дактилоскопированию и фотографированию. Организация и проведение дактилоскопирования и фотографирования возлагаются на начальника или старшину гауптвахты. Дактилоскопические карты и фотографии приобщаются к личным делам военнослужащих, содержащихся под стражей. То бок, калі Канавалаў і сапраўды праходзіў праз гауптвахту, у яго павінны былі браць адбіткі. Але нярэдка правіла ігнаравалася. Больш за 500 спробаў парушэння дзяржаўнай мяжы Польшы з боку Беларусі зафіксавалі за апошнія 3 дні працаўнікі памежнай аховы гэтай краіны. Усё указвае на новую хвалю міграцыйнага крызісу, створанага рэжымамі Лукашэнкі і Пуціна. Паралельна з гэтым у расійскамоўных групах эмігрантаў, якія жывуць у Польшы, зноў сталі з'яўляцца аб'явы аб пошуку кіроўцаў для высокааплатнай працы. Перавозіць трэба якраз нелегалаў. Замоўцы абяцаюць за гэта 1000 еўро. Чаму ні ў якім разе нельга пагаджацца на такую працу, раскажа Руслан Ігнатовіч. На гэтых кадрах 10 красавіка нелегальныя мігранты з краінаў Афрыкі і Блізкага ўсходу штурмуюць беларуска-польскую мяжу. Яны спрабуюць трапіць у еўрапейскі звяз. У натоўпе больш за 220 чалавек. Яны ўзброеныя лесвіцамі і камянямі. Нягледзячы на колькасную перавагу нелегалаў, польскім памежнікам удалося адбіць атаку. Але так бывае не заўжды. Часта нелегальныя мігранты разбітыя на меншыя групы. Ім удаецца трапіць у Польшчу. Гэтая краіна для іх толькі пачатак шляху. Канчатковыя пункты прызначэння – Нямецчына і Францыя. Самі даехаць туды яны не могуць. Таму арганізатары нелегальнай міграцыі актыўна шукаюць у еўразвязе кур'ераў, гатовых зарабіць на гэтым вялікія грошы. Смотрите, водитель легкового авто за одного пассажира может заработать от 250 до 500 евро. Для 4 пассажиров, соответственно, максимум, что может заработать, это 1500-2000 евро. Водитель буса за 5 пассажиров может зарабатывать от 2000 до 2500 евро. Максимум, что он может заработать, это 3,5-4 тысячи евро за 8 пассажиров. Авто может быть как свое, так и арендованное. Заинтересовала такая работа? Пиши в Telegram. У сувязі з новай хваляй нелегальнай міграцыі такіх прапановаў у месенджерах шмат. Усе яны на расійскай мове і разлічаныя найперш на выхадцаў з краінаў былога СССР. Мы напісалі паведамленне адразу ў некалькі чатаў. Удакладнілі, што жывем у Варшаве і маем уласны аўтамабіль. Адзін з так званых працадаўцаў нам патлумачыў сутнасць працы праз галасавыя паведамленні. Смотрите, какой принцип. Вы выезжаете, да, допустим, с Варшавы, допустим. Выезжаете с Варшавы, мне скидываете геопозицию, чтобы я мог отслеживать, где вы едете. И за это время вам, пока вы едете, бронирую людей. Все, бронь как бы людей прошла, вы подъезжаете, забираете людей, ну и все. Забираць нелегалаў трэба ў прымежных з Беларусю гарадах, Беластоку ці Бялай Падлясцы. Адтуль іх трэба даставіць да мяжы з Нямецчынай у горад Слубіце. Гроши за перевоз платят за 2 этапы. Смотрите, да, я могу либо вам на карту кинуть, либо на крипту, то есть не принципиально. По оплате вы, получается, приезжаете, загружаетесь с людьми, вот. Они мне отписывают, что все, они в машине, вы отъезжаете там на 20-30 километров, чтобы вы их там не скинули, грубо говоря, да, после аванса. То есть на трассу выехали уже, вот, я вам скидывал аванс 200 баксов, да. Вот. Ну и полная оплата уже по приезду. Замоўцы абяцаюць, што ў дарозе праблемаў не будзе. Сцвярджаюць, што ў іх ёсць людзі, якія манітораць трасы і пракладаюць маршруты ў аб'езд патрулёў паліцыі. Самі нелегалы, маўляў, таксама не даставяць ніякіх клопатаў. То есть они ничего не везут, можете даже проверить их, то есть ни
ни наркотики, ни колющие и режущие предметы, ни перец, да, условно говоря, ни прессовые баллончики. Сможете даже их, если что, и проверить. Вот, у нас как бы чистые. Большасць так званых працадаўцаў не на тэрыторыі еўразвязу. Гэта пацвярджае журналістка-расследавательніца Ксенія Вязнікоўцава, якая летась разам са сваімі калегамі праводзіла расследаванне ў дачынення такіх вось заказчыкаў. Мы заметили, что организатор вот этой контрабанды, он абсолютно не чувствует какую-то возможность быть наказанным, как будто бы он находится в безопасности и понимает, что ему ничего не грозит. Паводле арганізацыі былых беларускіх сілавікоў Белпол, галоўны кіраўнік злачыннай групоўкі, найхутчэй сядзіць у Менску. Все нелегальные мигранты, которые пытались в свое время пересечь белорусско-польскую границу, например, все мигранты, которые в принципе приезжали в Республику Беларусь, которых привозили, это все было под контролем непосредственно спецслужб Лукашенко. Кур'ераў, якія згаджаюцца перавезці мігрантаў, ловяць. За перавоз нелегалаў у Польшчы пагражае да 8 гадоў турмы альбо дэпартацыя з краіны. І ў дадзеным выпадку не ўратуе нават статус уцекача і міжнародная абарона. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Лукашэнкаўская генпракуратура скіравала ў суд справу супраць Франака Вячоркі. Дарацу Светланы Ціхановскай будуць судзіць завочна паводле 9 крымінальных артыкулаў, сярод якіх здрада дзяржаве, арганізацыя масавых беспарадкаў, паклёп на Лукашэнку ды іншае. Таксама Вячорка павінен кампенсаваць рэжыму матэрыяльныя страты коштам больш як 30 мільёнаў рублёў. Разумею, што это сума завочная, як і суд, як і арышт, але ўсё роўна цікава, адкуль яе ўзялі. Можа быць, это маральныя пакуты Лукашэнкі ці яго губопікаўскіх галаварэзаў пасля падзеяў 2020 года. Таксама цікава, як яны будуць гэтую суму з мяне спаганяць. Бо ў мяне няма такой маёмасці і такіх грошай адправіць, можа быць, на прымусовую катаргу да канца жыцця. Цікава. Вядома, у гэтым прысудзе няма нічога новага. Доўга яны нараджалі гэтую справу, аж некалькі гадоў. Ну, але, як кажуць, гара нарадзіла мыш. Цэлы спіс артыкулаў, абвінавачванняў, якімі можна толькі ганарыцца. Верховная Рада Украины ухвалила новый закон об мобилизации. У канчатковой версии скасовано право на демобилизацию для войскоўцаў. Теперь документ мае подписать президент Владимир Зеленский. Что думают жыхары Киева про новый законопроект об мобилизации? Давайте послухаем разом. У мае 19 гадоў цяпер ваюе большасць маіх аднагодкаў, якія сышлі. Ваюе маладое пакаленне. Большасць тых, хто павінен узяць у рукі зброю, яны цяпер альбо за мяжой, альбо не ваююць. То бок, калі б у нас было каму ваяваць, магла б быць і дэмабілізацыя. Гэты закон не вырашыць праблему. Ну, можам мы гвалтам набраць людзей, але ён не развяжа праблемы якасці вайскоўцаў, на маю думку. Бо вайскоўцаў, якіх туды гвалтам набярэш, яны не будуць так карысна ваяваць, як чалавек, які мае матывацыю. Дуже складна такая норма, яка... Думаю, што гэта вельмі складаная норма, якая яшчэ больш будзе не тое, каб засмучаць прызыўнікоў ці людзей мужчынскага полу, а яшчэ больш адштурхоўваць ад закона як такога ў цэлым. Злучаныя Штаты Амерыкі мяркуюць, што буйная атака Ірану на Ізраіль непазбежная. Можа адбыцца ў бліжэйшыя дні, паведамляе Bloomberg са спасылкаю на неназваныя крыніцы. Паводле справаздачы гаворка ідзе пра тое, калі Тэгеран нападзе, а не пра тое, ці нападзе ўвогуле. После того, как Израиль нанес удар по консульству Ирана в Сирии, это такой серьезный очень прецедент. Там погиб высокопоставленный представитель, фактически командующий корпусом страж исламской революции в Сирии. Вот. И Иран не может не ответить. Ответ, конечно, будет, но Иран ищет такой вариант ответа, который бы не привел к большой войне, не привел к эскалации, не привел к прямому удару Израиля или Соединенных Штатов по Ирану. Верховный лидер Ирану Аятолла Али Хаминеи заявіў, што Ізраіль, цытата, павінен быць пакараны, і ён будзе пакараны за напад на будынак іранскага консульства ў сірыйскім Дамаску на пачатку гэтага месяца. Дзяржсакратар США Антоні Блінкен запэўніў міністра абароны Ізраілю Йоава Галянта, што Вашынгтон падтрымае Ізраілю ў выпадку нападу на яго Ірану або яго сатэлітаў.
Мужчыну, які ў Варшаве згвалтаваў беларускую Лізавету, будуць судзіць за забойства сексуальнага характару і разбой. Паводле выдання РМФ-24 пракуратура перакваліфікавала абвінавачанне пасля таго, як атрымала вынікі ўскрыцця забітай. Яно паказала, што прычынай смерці Лізаветы быў менавіта напад. Паводле следства, 23-гадовы жыхар Варшавы Дор'ян С. пагражаў беларусцы ножом, зацягнуў яе ў браму шматкватэрнага дому, дзе жорстка згвалціў, збіў, пасля чаго задушыў. Здарэнне адбылося 25 лютага ў самым цэнтры польскай сталіцы, калі Елізавета вярталася дадому. Дактары змагаліся за ейнае жыццё, але 1 сакавіка дзяўчына памерла ў шпіталі. Яе пахавалі на паўночных могілках у Варшаве. Улады Беларусі крыміналізавалі праявы ЛГБТ-дачыненняў. У Мінкульце лічаць, што наўмысная дэманстрацыя аднаполых дачыненняў – гэта парнаграфія. Адпаведныя папраўкі ў інструкцыю ўнеслі сёння. Тым часам скандальна вядомая прарасійская актывістка Вольга Бондарова пры дапамозе ўсё таго ж Міністэрства культуры дамаглася адмены канцэртаў шэрагу артыстаў, чыю творчасць інфаказачка лічыць прапагандай гомасексуалізму. Падрабязней Катерина Гордеева. Лучше быть диктатором, чем голубым, конечно. Чыноўнікі прыраўнялі дэманстрацыю нетрадыцыйных дачыненняў да парнаграфіі. Адпаведныя праўкі ўнеслі ў інструкцыю парадку выпуску прадукцыі, якая змяшчае элементы эротыкі і прадукцыі для сексуальнай адукацыі і палавого выхавання. Ладно, женщинам лесбиянство я прощаю, но голубизну мужикам никогда в жизни. Да нетрадыцыйных дачыненняў, паводле Міністэрства культуры, сярод іншага адносяцца заафілія і некрафілія. У гэты ж пералік увайшлі і ЛГБТ-дачыненні. Праз прыраўнанне іх праяваў да парнаграфіі цяпер у заканадаўстве такія дачыненні літаральна апісваюцца як вульгарна-натуралістычныя, агідна-цынічныя, якія зневажаюць пачуцці, гонар і годнасць асобы і ставяць яе на ўзровень праявы жывёльных інстынктаў. Гэта першы крок. Мы ўсе ведаем, што рыхтуюцца папраўкі, праз які будзе забарона на прапаганду ЛГБТК. Што гэта азначае? Гэта азначае, што любая інфармацыя датычная квір-супольнасці, ЛГБТК-супольнасці, она будзе забаронена. Людзі, якія датычныя да гэтай супольнасці, яны не будуць мець магчымасці казаць пра свой досвед публічна. То бок, фактычна, асобы будуць забароненыя. То бок, напрыклад, я, будучы геем, не змагу сказаць, што я гей публічна. За якія менавіта праявы нетрадыцыйных дачыненняў цяпер прыйдзецца адказваць перад законам, з дакументу не ясна. На думку журналіста Олега Рашкова, падставай для пераследу можа стаць нават сяброўскі пацалунак. Дакумент уводзіць і шэраг іншых пытанняў. Так, цяпер размываецца паняцце педафілія. Мінкульт трактуе тэрмін як сексуальныя дачыненні, у якіх адзін з партнёраў не дасягнуў узросту 18 гадоў. Хаця ўзрост сексуальнай згоды ў Беларусі ніжэйшы. 16 гадоў. Яны будуць вырашаць гэта ў залежнасці ад таго, як ім зручна. Тобто, калі вы трымаеце сваю сяброўку за руку, то гэта можа быць ўжо прапаганда ЛГБТК. Ці, можа быць, гэта будзе ўжо педафілія, калі ваша сяброўка, яна малодшая за вас, і можа быць 17, то гэта не толькі будзе прапаганда ЛГБТК, але яшчэ прапаганда педафіліі пасярод вуліцы. І гэта можа быць публічная прапаганда. Гэта вельмі страшна. Змены закранулі і сексуальную адукацыю. Падручнікі палавога выхавання цяпер павінны мець спецыяльную экспертную выснову пра адсутнасць прапаганды парнаграфіі, гвалту і жорсткасці. Гэта антиадукацыя. Гэта спроба дзяржавы зрабіць грамадзян і грамадзянак яшчэ больш ізаляванымі і бездапаможнымі супраць гвалту. Тэма палавых стасункаў цікавіць і прапагандыстку Вольгу Бондарову. Пасля яе скаргі з дапамогай Міністэрства культуры ў Беларусі забаранілі канцэрты спевакоў Алены Швец і Ліма Зелава GSPD. Маўляў, тыя ўцягваюць юных беларусаў у шэрагі ЛГБТ-руху. Мы заўсёды чулі, што трэба рабіць свае справы ў ложку. Быццам бы падавалася, што гэта нейкая недатыкальная прастора, куды нават дзяржава не зможа ўварвацца, і мы мусім сядзець і не высоўвацца. І вось гэты выпадак зараз такі трывожны званочак, што не, дзяржава можа ў ваш ложак уварвацца. Міністэрства культуры планамерна намагаецца змяніць заканадаўства ў дачыненні ЛГБТ-руху. Летась ведомства супольна з Генпракуратурай пачало распрацоўваць законапраект аб адказнасці за прапаганду нетрадыцыйных дачыненняў, змены полу і ідэяў чайлд-фры. Кацярына Гордеева, Белсат.
Беларусь 6-я ў свеце паводле колькасці разводаў. Наперадзе апынуліся Мальдывы, Казахстан, Расія і Малдова. Это вынікае з даследавання амерыканскай кампаніі, якая спецыялізуецца ў сямейным праве. Чаму і як распадаюцца шлюбы ў нашай краіне, разбіралася Марына Яновіч. Яна блогерка, віцэ-спікерка Коаардынацыйнай рады. Ён адзін з найбольш правакацыйных ютубераў, музыка. Вольга і Андрей Павукі гадуюць дваіх дзетак, але ў разводзе. Дакладнай прычыны скасавання шлюбу яны не раскрываюць, адно намякаюць. В Беларусі нізкая якасць жыцця. Таму і людзі не хочуць шлюбавацца, размнажацца, таму што якія ў іх перспектывы. Дзіцёнку як ты будешь выхоўваць дзіцёнка ў гэтай ідэалогіі мілітарысцкай? Людзі сябе не ведаюць, кажа Вольга. Моладзь, не навучаная асновам трывалых партнёрскіх стасункаў і агулам не разумее сваіх чаканняў ад шлюбу. Людзі вельмі дастаткова рана жэняцца ў Беларусі, так? І вось потым яны сталеюць, бачаць, што гэта не адпавядае ні іх мэтам, ні іх каштоўнасцям, і пагэтаму яны расыходзяцца. У адным з нядаўніх інтэрв'ю Вольга прызналася ў выпадках псіхалагічнага аб'юзу ад мужа і сказала, што ім увогуле не варта было жаніцца. Таму развод лічыць добрым выйсцем. Псіхолагі сцвярджаюць, не бывае сем'яў без праблемаў. Вядомыя этапы крызісных станаў у шлюбе 3 гады, 5, 7, 12, 15 гадоў. Паказнік, што крызіс наспявае, калі ўсё ў партнёры пачынае раздражняць. Самы час рабіць захады. Можна прафілактычна хадзіць на нейкія сустрэчы для пар, на нейкія трэнінгі. Таксама я кажу, што там чытаць разам кніжкі і дыялог. Абмяркоўваць, камунікаваць паміж партнёрам, што сталася, што мы можам зрабіць яшчэ адзін для аднаго. Але ёсць і верная прыкмета таго, што сям'ю ўжо не ўратаваць. Пачуццё абыякавасці. Я нічога не хачу. Вось хай яно ўжо так і будзе, мне ўжо ўсё роўна. От гэта асноўны такі маркер, што ўсё, як бы ўжо вялікая шчэліна паміж вамі і няма таго эмацыйнага як бы цэменту таго, што вас цягнула і вас нічога не цягне. Вы нічога не хочаце ўжо свайго партнёра. Паводле Белстату, у 2018 годзе колькасць разводаў дасягала 48%. У 2021 ужо 57%, але найгоршы вынік зарэгістраваны ў 2020. Амаль 70% сем'яў разваліліся. Летась 61%. Змяншаецца і колькасць вяселляў. Людзі, якія раней бы прыносілі патэнцыял у Беларусь і з кропкі погляду эканамічнага і з кропкі погляду дэмаграфічнага, менавіта яны як бы вымываюцца з нашай статыстыкі праз тое, што яны з'язджаюць з рэспублікі. Мне падаецца, што так далей гэта перспектыва будзе яшчэ больш пагаршацца. Дзяржава робіць пэўныя захады для ўмацавання інстытуту сям'і ў Беларусі. Распрацаваны кодэкс аб шлюбе і сям'і і шматлікія законы. Для шматдзетных сёлета абяцаюць пабудаваць 6 000 кватэраў. Але на думку гендернай даследніцы Алены Агарэлышавай, агітацыя і прапаганда працуюць пакуль не вельмі ўдала. Асноўным фактарам з'яўляецца эканамічны, ці ёсць як бы грошы, рэсурсы на тое, каб менавіта гадаваць дзяцей. Немалаважным таксама з'яўляецца фактар бяспекі, і тут як бы і палітыка, і рэпрэсіі, і вайна, у якую так ці інакш уцягнута Беларусь. Размясціўшы Беларусь на 6-м месцы паводле колькасці разводаў у сусветным рэйтынгу, юрыдычная кампанія Петрелі Превітера пералічыла наступныя прычыны: ужыванне алкаголю, беспрацоўе, беднасць, сямейны гвалт і адсутнасць жытла ў выніку урбанізацыі. Марына Яновіч, Белсат.